Гончаренко новый герой? Ці не варта рабіць паспешных вынікаў? Лепшы месяц у жыцці Арыны Сабаленкі. І менская Дынамо, якое ўжо сёння можа пераможна скончыць першы круг Кубка Гагарына. Гэта YouTube канал Часнок, меня зовут Ярослав Писаренко. Вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Ну і на пачатку Арыны Сабаленко і яе Sunshine Double. То бок перамога на турнірах на Indian Wells і Майами. У фінале хатняга для Сабаленкі турніра яна гуляла супраць Коко Гауф. Была там фаварыткай, бо цягам усяго турніра не аддала суперніцам аніводнага сета. Першы сет беларуска ўзяла 6-2, ізі-брызі, але другі амерыканка з боем усё ж таки забрала. У трэцім сеце быў момант, калі Сабаленка крыху закіпела. Пасля удару Гауф нехта з трыбун крыкнуў аут, нягледзячы на тое, што гледачы павінны захоўваць цішыню падчас розыгрышу. Ну і Сабаленка адказала даволі хутка. Shut up! За гэта ад рэферы беларуска атрымала папярэджанне. Пасля гульні Сабаленка за гэта ўжо выбачалася. Я не ведаю, дзе вы тая ледзі, якая крычала з трыбун, што гэта аут. Мне не трэба было быць такой грубай, але, шчыра кажучы, так рабіць нельга, разумееце? Так што давайте пагадзімся, што мы абедзве мелі рацыю, вельмі шкада. Выбачайце. Бачце, якая дыпламатыя? Але гэта ніяк не паўплывала на гульню. Сабаленка даволі ўпэўнена забрала трэці сет і галоўны трафей. Плюс яшчэ 1 мільён і 150 тысяч даляраў прызавых. Дарэчы, беларусы маямшчыны прыйшлі падтрымаць сваю землячку і прынеслі вось такія плакаты на ангельскай і рускай мовах, на усялякі выпадак. Ну і азначаем, што Сабаленко працягвае знаходзіцца ва ўласным прайме. Не знаю, что может быть лучше, чем этот месяц. Собака, помолвка, солнечный дубль. Не знаю, это сумасшествие. У меня не было возможности остановиться и подумать о том, что со мной случилось в этом марте, но это точно лучший месяц в моей жизни. Ну, такі вось сакавік значна лепшы, чым той сакавік, які быў 2 гады таму. Зборная Беларусь по футболе. У мінулым выпуску глядзелі матч супраць Кіпра з Геннадзем Туміловічам. Можете глянуць той відос, шмат цікавых рэакцый ад легенды. У тым матчы беларусы перамаглі, але Туміловіч застаўся незадаволены, нават не змог даглядзець гульню до конца. Не, это я больше не смотрю, не смогу эту стоячку смотреть. Зараз гульня супраць Арменіі, і мы ўжо можам сказаць, які ўвогуле план у Гончарэнкі. Каманда аддае мяч суперніку, гуляе даволі прагматычна, а ў другіх таймах пачынае проста адбівацца. Бо ў другой палове матчу супраць армян статыстыка была даволі жахлівая. Валоданне мячом 47-26%, по ударах 12-2, ды і ўвогуле за другі тайм зборная зрабіла толькі 59 дакладных пасоў. Ёсць перамога, але ёсць і адчуванне, што ўсё даволі на тоненькага. Можа, гэта проста падрыхтоўка і адпрацоўка сцэнароў, калі зборная будзе гуляць з больш моцнымі супернікамі. Канешне, можа быць такое. Але, напэўна, не варта пакуль рабіць нейкіх высноў, хаця заўзятары ўжо побачылі ў Гончарэнку свайго ратаўніка. Ну вот и дебют Гончаренко. 2 игры, 2 победы. Есть еще вопросы у кого о назначении тренера в нашей сборной? Это вам не с иностранцами, испанцами вату катать на поле. Пришел, увидел, победил. Нам не надо статистика, нам нужен результат. Главное, что победили. По статистике хуже по всем пунктам, но выиграли. Если у Михалыча такой фарт и дальше попрет, то я не против. Любят просто у нас после пары побед в товарках ехать на ближайший чемпионат Европы. Карацей. Конечно, круто, что Гончаренко на старте карьеры у сборной дал 2 перамоги з 2 матчаў. Трэба радоваться так. Але варта і разумець, што гэта былі за супернікі, і беларусы іх выйгралі, ну, не сказаць, што так вельмі упэўнена. Таму, як мне падаецца, тут лепей без эйфарыі. Ах, так, Гончаренко другі трэнер у гісторыі зборнай, які стартаваў з 2 перамог. А ведаеце, хто быў першым і да гэтага моманту адзіным такім трэнерам? Можете націснуць зараз на паузу і крыху падумаць, калі хочаце, бо зараз дам правільны адказ. Гэта Эдуард Малафеев. Але ўсе мы разумеем, што такія рэгаліі не шмат чаго вартыя. Гэта нешта кшталту чэмпіёны таварыскіх гульняў. Карацей, якога меркавання датычна зборнай прытрымліваецеся вы? Не істотна каго, не істотна як, але перамаглі, і можна дазволіць сабе мары пра топ-турнір. Ці вы бліжэй, скажем, да Геннадзя Туміловіча і адчуваеце пэўны скепсіс. По-моему, все то же самое говно нас ожидает. Ну, альбо можна застацца пасярэдзіне і чакаць больш сур'ёзных супернікаў, і вось тады ўжо нешта будзе зразумела. А пакуль давайте прапаную вам менш спрэчную тэму. Паглядзіце, як чаканіць мяч кіраўнік Федэрацыі футбола Яўген Булойчык. Чакалі футбольнага чалавека на гэтай пасадзе? Калі ласка, футбольны чалавек узначаліў Федэрацыю. Гончаренко ў зборнай. Зборная 2 матчы з 2 перамогі. Таму ведаеце, можа, сапраўды ўсё добра, і беларускі футбол рухаецца ў правільны бок. Мінскае хакейнае Дынамо правяло ўжо 3-й матч плэй-офф супраць маскоўскага Дынамо і зноў перамога. Перамога на выездзе 2-1 і ў серыі ўжо 3-0. Першыню, дарэчы, у гісторыі Дынамо. 3-0 у серыі плэй-офф. Ну, на карысць Дынамо. У Маскву, дарэчы, падтрымаць Дынамо прыехала каля 2000 заўзятараў. Прыехалі яны арганізаванай групай на 12 аўтобусах. Сёння ўвечары Дынамо можа гэтую серыю зачыніць і пайсці далей. Дарэчы, адзін з гульцоў менскага клуба ўжо прыцягнуў да сябе пэўную увагу. Вось што піша выданне The Athletic.
Віталь Пінчук высокавыніковы цэнтр-форвард ростам 193 сантиметры. Ён менавіта той гулец, на якога Кенекс павінны сур'ёзна нацэліцца, каб падпісаць кантракт. 24-гадовы беларускі цэнтральны нападаючы ў гэтым сезоне КХЛ набірае больш за ачко за гульню і будзе карыстацца вялікім попытам практычна ва ўсіх. Ёсць пытанне адносна таго, як яго катанне адаптуецца да паўночнаамерыканскага хакея, але ў хакейных колах пануе вялікі энтузіязм з нагоды яго габарытаў, працы на пятаку і навыкаў завяршэння нападаў. Таму, вось бачыце, можа быць чарговы беларус у НХЛ. Дарэчы, у Ванкуверы ўжо выступаюць двое беларусаў: брамнік Мікіта Талабіла і форвард Данілы Клімовіч. Летам у клубе чакаюць пэўную перабудову. Беларус Віталь Пінчук можа стаць яе часткай. Ну і дадам яшчэ, што Пінчук стаў лепшым бамбардзірам Дынама ў плэй-офф за ўсю історыю клуба. На гэтай стадыі ў яго 17 ачкоў у 23 гульнях. І давайте яшчэ адзін штрых да ўсяго гэтага дадам, маю на ўвазе да Дынама. Вось што сказаў трэнер зборнай Расіі па хакеі Вячеслав Быкаў пра гульню Дынама ў Кубку Гагарына ў кантэксце таго, што за клубам вельмі сачыць Александр Лукашенко. Яго значэнне прывянчаць тут немагчыма. Яны гуляюць для яго, для сваіх заўзятараў. Ну, цікавая іерархія атрымліваецца. Але сапраўды гэтую сувязь проста немагчыма падзяліць. Нават пілоты самалёта Лукашэнкі былі вымушаныя падчас пералёта з КНДР па сувязі дакладваць свайму босу, як справы ў Дынама. Але таму і Дынама ў шакаладзе, у іх і бюджэты, і самы надзейны дах, які толькі можна ўявіць. Таму гэтая фармуліроўка, што хакеісты гуляюць для яго, яна даволі трапная. І тут хочацца ўставіць кавалак з песні, якая прагучала ў апошнім выпуску Саши Ивулина. Послухайте. Вот так и мы, держи в мозгу, у батьки нашего в долгу, за то, что нас не сдал врагу, ни пану, ни царю, за то, что знает, как нам жить, за то, что есть, что пить, должны мы благодарны быть, как я благодарю. Калі хочаце паглядзець выпуск цалкам, спасылка будзе ў апісанні. Там шмат і душэўных песень, і смешных, і іранічных, і сумных. Таму гляньце, калі не бачылі. Яшчэ одна такая навінка. Экс-дырэктара РЦАП па фрыстайле Вадзіма Крывашеева завочна асудзілі на 12 гадоў калоніі. Там шмат крымінальных артыкулаў, сярод якіх змова з мэтай захопу ўлады. Вось як гэта пракаментаваў сам Вадим Кривошеев. Скажу так, в направлениях, которыми я занимался, был результат. Турниры отменили, санкции ввели, а захват власти лично себе такой цели не ставил. Может быть и зря. Я нагадаю, что Вадим Кривошеев у 2020 годзе быў дырэктарам цэнтра фрыстайл. І з пункту гледжання беларускай улады цалкам праваліў ідэалагічную працу, за што быў звольнены, ну і гэтак далей. Пасля яго прыйшоў, скажем так, правільны кіраўнік, які адхіліў ад працы і легендарнага Мікалая Казеку, і чэмпіёнку свету па фрыстайле Александру Романовскую. Вы можете пачытаць інтэрв'ю Вадзіма Кривошеева па спасылцы ў апісанні, але мяне зачапілі вось гэтыя яго словы. Зараз цитата. Олимпийский комитет говорит, что нет никакого преследования. Мнения людей учитываются и уважаются. А что тогда сейчас происходит и как это называется? Меня зацепила фраза тренера по художественной гимнастике Ирины Липарской. По-моему, перед Олимпиадой в Париже она говорила, что в Беларуси такая дружная олимпийская семья, где все друг за друга. Подумал, ё-моё, ну вот не надо об этом, какая вы семья? Тогда почему Казека не может найти работу даже в ДЮСШ? Герасименю исключили из клуба олимпийских чемпионов. И многих других спортсменов, которые из-за своей позиции были вынуждены покинуть страну и не могут безопасно вернуться, чтобы проведать родных. И где же Ирина Юрьевна, эта дружная семья? Кто-то встал и заступился за легендарного тренера? Я думаю, что сям'ёй тут складана назваць гэтых алімпійцаў. Хутчэй, гэта просто група людзей со сваімі інтарэсамі. У кожнага свае прычом. Гэтыя інтарэсы могуць быць рознымі, але тут кожны дбае пра сябе і ніхто сваіх калег бараніць не будзе. Можа, на лакальным узроўні нешта такое дзея адбываецца, але гэта не тое, чым ганарацца людзі. Хутчэй, гэта зараз хаваецца. Бо любая салідарнасць можа разглядацца як нешта небяспечнае і правапарушальнае. На жаль, у цане зараз не сяброўства і адзін за аднаго. У цане абыякавасць. Рабі сваю працу, не падымай галавы, наверсе ўсё вырашыць за цябе, як там правільна, як трэба. Ох, ось так вось. І у мяне на гэтым всё. Дзякуй вялікі, што паглядзелі гэтае відэа. Стаўце лайки, пішыце каментары, падпісвайцеся на канал. Будзем разам чакаць добрых навін. Пакуль.